Кароч, здравствуйте, усім прывітанне з падкасту першы гікаўскі, які толькі казаў, што наладаваў сабе відэаверсію, і мы будзем уходзіць. Слухай, тут можа яшчэ і гук па пізде пойдзе. Да, магчыма, яшчэ і гук па пізде пойдзе, таму што, каб вы разумелі, мой мікрафон — гэта iPhone, які я вставіў у кубак і нацягнуў на яго шкарпетку. Ты хуй, што ты з ім сабраўся? Я бачыў такое, што толькі там была пачка чыпсаў Pringles і две... Добра, губкі, так. Губкі. Лайфхак, тэхналогіі ад першага гікаўскага. Ну так, мне вельмі падабаецца, што, тыпу, пацаны, менш лайцесь. Я думаю, бляха, вы што хацеце, каб мы пра гэтыя навіны распавядалі, якія адбываюцца апошнія? Слухай, перад тым, як мы пачнем абмяркоўваць гэтыя навіны, карацей, мой родны гук нарэшце выпусціў Немону ў афіцыйны доступ, у агульны доступ. Афіцыйны. Я... Якраз такі неафіцыйны. Янушкевіч, дзе? Дык вось. Аб чым гэта нам кажа? Гэта настолькі якасна і добрая праца. Я яе паглядзеў з вялікім задавальненнем, бо гэты, вось ведаеш, гэта той мультфільм, які у цябе можа выклікаць адначасова і панічны смех, і панічную атаку. Так, таму што там былі моманты, калі я такі... Я гэта кранальна. І ледзь слёзку не пускаў. Мне больш за ўсё спадабалася, што ці камбэгу, ці на аккаунт майго роднага гуку нехта напісаў пра тое, што мне сказалі, што ў мультфільме ёсць геі, таму не буду глядзець з дзецьмі, і хтосьці на гэта адказаў, што у мультфільме ёсць геі, паклікаў сябра. А ведаеш, хто гэта адказаў? Я. Бля, не кажы, што... Бля... У мяне, честно кажучы, была такая здагадка, потому что гэта вельмі на цябе падобна. Дарэчы, ніяк не засмуціла. Я цалкам, карацей, я ж на гэтых выходных я толькі у пятніцу неяк пагуляў і нават пастрыміў, калі што. Вось. Да, было, бачыў, ты слухаў. Ну так, я ў плане, я бачыў, што ты нешта стрыміў. З большага я просто хацеў праверыць, ці працуе гэтая херня з проводам, адным з дротам, з кабелем. І зараз прыйдуць мовазнаўцы, на цябе ўсе выправіць. Дзе дроты, дзе кабелі. А увесь астатні час, усе гэтыя выходныя, я, вось, ведаеш, прасочваўся гэтай ЛГБТ-павесткай, вось, таму што я паглядзеў Немону, там, дзе галоўны персанаж гей, сюрпрайз, ось, у іх, у майго роднага гука нават на постары гэта ёсць, гэта бачна. Па-другое, я паглядзеў цалкам сезон Аркейну, дзе таксама ёсць гэтая самая тая ось павестка. Дарэчы, другі сезон Аркейна вельмі раджу. Калі не глядзелі першы, ці не памятаеце, пра што там было, абавязкова пераглядзіце і ідзіце глядзець другі сезон. У мяне, я дзякую сабе тое, што за тое, што я такі прашпільны. Вось, за тое, што я вырашыў глядзець Аркейн у VR. Гэта было, мне падаецца, лепшым рашэннем за апошнія мае гады. Потым я яшчэ вырашыў паглядзець, як вырашыў. Я чакаў, але я забыў, а потым мне нагадалі, а потым я зноў забыў, і вось перад запісам я пачаў глядзець «Легенды Вокс Махіна», 3-й сезон на Анібеле. Не, на жаль, не. Вось, я такі, павесткай прапітаны на ўсе 100. Карацей, Немона, вельмі якасны, вельмі добры дубляж. Сам мультфільм таксама добры. Ён такі, ведаеш, нешта паміж я дзіцячы, але ў той жа момант падымаю такія сур'ёзныя тэмы. Я такі, мне так падабаецца. А яшчэ там адзін спадар чамусьці ўвесь час агучвае нейкіх злодзеяў. Але вельмі прышпільна. Вось гэта паварот! Але у яго атрымліваецца вельмі добра, таму хай далей агучвае. Усё яшчэ лічу, што найлепшая роля, якую агучыў Вожак, гэта пляма з Майлсом Маралесам. У Гомзіка усе ролі добры.
Ой, блядь, і у Гомзіка таксама. Ну да, супраць гэта, яны ж яшчэ там і сталкера. Ой, так, дарэчы, яшчэ выйшаў беларускі пераклад субтытраў і карацей, усяго тэксту выйшаў пераклад на беларускую мову ад выдавецтва Трасянкус таксама. Ананімнага выдавецтва Трасянкус, не на каго ў суд падаць. Ну там же добра, карацей, былі праблемы, але можете па спасылачкі перайсці ў іх тэлеграм-канал, бо там же працуюць 34 чалавекі, і спампаваць пераклад на другога чакалкера, калі вы раптам чакалі беларускага чакалкера. Ну да, і яшчэ трэба дадаць, што на жаль Nexus мода так, зараз але ёсць на Google Drive. Да, там ёсць спасылачка на Google Drive, таму слухай, яшчэ ведаеш, што я для сябе адкрыў на гэты раз? Я для сябе адкрыў IT-каст. IT-каст. Што? Гэта які? Праграмісткі кут, ты хацеў сказаць? Не, праграмісткі кут. Дарэчы, так, яшчэ і праграмісткі... Ой, так. Падкаст карацей, так, давайте у парадку чаргі. IT-каст — гэта падкаст навінны пра розныя ў сусвеце тэхналогіі, і ён літаральна тыпу до 10 хвілін. Гэта якасная падача такая, навіны. Ой, гэта хлопец, ён мужик, блядь. Я на яго ў твітары падпісаны. Ну да. Я на яго падпісаны ў твітары і так. Да, вельмі прышпільны чувак. Ён, дарэчы, я не ведаю, мабыць, бачу, ён яшчэ толькі час ад часу робіць. Не так часта, але да, таксама вельмі цікава атрымліваецца. Чуваку максімальны рэспект. Так. Просто. Яшчэ я, дарэчы, чамусьці вырашыў тэхнавуку пераслухаць адзін раз на выходных. Памятаеш, зафорсілася эта херня ў твітары тыдзень таму наконт таго, што не хапае беларускаму ютубу. Вось, тыпу, грошы пісаць хуё-маё. Да, якіх грошай гледачоў яму не хапае. Ой, блядь, зараз прыйдзе Джипсенков і скажа, што ты яго твіт спіздзіў. Я гучу. Магчыма. Можа я яго гэта і ўбачу ў твітары. Калі так, то было яго. Я не спецыйна. І што яшчэ у нашага цудоўнага працаўніка Нью-Дзелі выйшаў падкаст. Я даведаўся, што Алекс — гэта Александр нарэшце. Вось. Бля, не атрымліваецца зорнай кампаніі з усіх Алексеямі. Ну дык вось, паважаны Гомзік, які, дарэчы, Алексей, і паважаны Алекс, які, дарэчы, Александр, яны зрабілі свой падкаст, выйшаў пілотны эпізод. Падкаст называецца «Праграмісткі кут», і наколькі я разумею, гэта пакуль што часовая назва. Магчыма, будзе нейкі конкурс. Я яго паслухаў, я не зразумеў ніхуя. Я думаю, нахуя вы нешта робіце на гномах? Што такое гномы? Навошта вы абражаеце людзей ніжэй за 180 сантиметраў? Вось, і я такі, ведаш, як у тым меме, вельмі цікава, але нічога не зразумела. Вось, я прыйшоў з гэтым пытаннем да Гомзіка, і я кажу, а вы можете, тлумачыць, аб чым вы кажаце? А ён прыходзіць і кажа, слышь ты, челядь, гэта не для твайго ума зроблена. А я такі добра, але падкаст вельмі прышпільны, я паслухаў, мне спадабалася, падаецца, гэта яшчэ адзін падкаст, які залетае ў мой спіс падкастаў, якія я буду слухаць на працы ў начной змене. Гэта, калі вам цікава раптам, гэты падкаст, спіс гэтых падкастаў, гэта вальнадумства, медіа-жаба, цёмны лёс, IT зараз будзе немножечка ось уклініцца ў маё жыццё. А яшчэ ведаеш, пра які падкаст мы размаўлялі, але мы не выпусцілі гэты выпуск? Я памятаю, што нешта такое было, але не памятаю падкаста. Expired Cringe. Гэта падкаст Евгена, які прыходзіў до нас і тлумачыў нам за Гаррі Поттера. Блядь, калі гэты выпуск не выйдзе, то Евген, прабач. Карацей, гэта таксама, потым паразмаўляем аб гэтым.
З тобой, дакладна. У нас Адзін на будзе адзін на вуліцы. яшчэ навіна пра Гаррі Поттера. Вось, але Expired Cringe, гэта таксама, яго пакуль што выйшаў толькі пілот. Даўно, дарэчы, выйшаў. Гук там гаўно-гаўна. Але, да, мне здаецца, што хлопцы спадзяюся, што хлопцы працягнуць пісаць. Бо апошні выпуск быў 2 месяцы таму. Ну да, а потым мы ўсе разам адзін да аднаго ў госці хадзіць будзем. Ну вось, карацей, IT-каст, Медіажаба, Вальнадумства, Цёмны лёс, Expired Cringe. Гэта вось той топ-падкаст, які я слухаю на дадзены момант. Ой, калі у іх нешта выходзіць. Так, мне падаецца, яшчэ ж ведаеш, што з'явіўся, калі раптам у вас вельмі стрэсовая праца ці яшчэ нешта, то ёсць пераклад на беларускую мову Stardew Valley. Так, дакладна. Яшчэ існуе, дарэчы, пераклад трэціх герояў, але мне ўсё яшчэ забараняюць пусціць. Так, але будзе яшчэ пераклад трэціх герояў. Бля, вось я не разумею герояў. Мне. Я таксама цалкам міма. Гэта так. Ну дык вось, што яшчэ міма? Што яшчэ міма? А яшчэ акцыі Ubisoft. Акцыі Ubisoft раптоўна выраслі на 15%. А ведаеш из-за чаго? Казалось бы, магчыма, так? У іх вось Assassin's Creed новы на падыходзе, і такія людзі убачылі нешта цікавае па Асасіну, і такія: вау, мы вяртаем свой давер да Ubisoft. Трэба больш набываць гэты Assassin. Там прадзамовы пайшлі, паляцелі. Не, просто на фоне чутак аб тым, што іх магчыма набудзе Tencent, гэтыя акцыі выраслі. Прычым самае цікавае тое, што ні Tencent, ні самі Геймо, яны пакуль што яны, ведаеш, як у тым меме з пісталетамі. Яны просто стаяць адзін насупраць другога і не рухаюцца. Бо ніхто не хоча рабіць зайвы крок, бо, напрыклад, Tencent, ён валодае толькі там 10% акцый Ubisoft. Але Tencent, ён хоча просто выкупіць яшчэ больш акцый, каб маць, права вета на працу студыі. А Геймо, яны гэтага не хочуць. Разумееш? Ім гэта не трэба. Геймо хочуць далей атрымліваць бабкі і храніць праект. Так, яны хочуць далей рабіць Far Cry і Асасіны. І нікому нічога не даваць за гэта. Мне здаецца, хутка будзе новая якая-небудзь такая тэорыя загавару наконт таго, што там Геймо быў кім-небудзь накшталт Майкрасофта, афіліраваная сям'я, якая згубіла ўсё, што магла толькі, а вы памятаеце велічча гэтага прынца Персіі пескоў часу. Слухай, вакол Ubisoft вельмі шмат чутак і так ходзіць, бо, напрыклад, зусім нядаўна была чутка аб тым, што Ubisoft прыйшлі да Габэна і папрасілі, каб прыбралі, прыбралі статыстыку з онлайнам гульнь Ubisoft. Так. Steam. Прычым, што сакрэт, але Steam ніяк не можа на гэта паўплываць, бо SteamDB, ён ніяк не належыць самому Steamу. Да, дакладна. Именно таму Steam калісьці не смог прыкрыць праект Steam Spy, які паказваў дакладныя лічбы продажы гульнёй. І ён да сіх паказвае, і вельмі шмат медыа ссылаецца на гэтай сервіс. Ну вось, а той же самы SteamDB яны просто бяруць плюс-мінус там з даты Steam'a, калі я не памыляюсь, дзесьці адтуль. Вось. Хутчэй за ўсё, мне падаецца, што Tencent набудзе вельмі вялікую частку Ubisoft і скажа: ну ўсё, цяпер ваш Assassin гэта мабільная гача. Вітаю вас. Цяпер мы гэта спаборнічаем са светам Міхуё. Вось. Толькі як Assassin. І, дарэчы, вось вам яшчэ і Battleground, блядь. Дакладна. Слухай, усё, што казалі, усё збылося. Ну, а чаму не? Ну, слухай, ты ж ведаеш гэту... Я не ведаю. Вось, маё... Ubisoft, у іх жа на дадзены момант, што не праект, то нейкі праёб. Ты ж памятаеш пра іх гэтую гульню? Добра, не так пытанне. Ты ведаеш пра гэтую іх гульню з NFT, якая недавно выйшла? Ой, да, я ведаю, але нават назва
назвы Так, нават якая ужо не недавно памятаю. выйшла, якую нейкі чувак зламаў і падняў дахірышча бабла на гэтым. Вось, ну, тыпу, Мгм. а як вы гэта робіце? І ніякай... Што тут сказаць, Ubisoft у гэты момант такія стонкс. Вось і 15% акцый. Да. Не ведаю. Ой, я гляджу на Ubisoft, просто ведаеш, як на гарачую сметніцу такая, якую вось ведаеш, ужо падпалілі, яна прагарэла, і там ужо такі чорны Яны дым закрываюць валіць з яе. студыі адну за адной. Ну, я не ведаю, гэтая студыя, яна просто мёртвым грузам вісіць на эканомікі Францыі, блядь. Слухай, ну, блях. Вот таму макароны Падаецца, самы час секчы голову. ідуць. Я вось глядзі, колькі мы маем студый, якія калісьці былі вельмі неверагодна папулярнымі, а потым скаціліся ў гаўно праз тое, што яны не смаглі Ubisoft і адаптавацца Blizzard? да чагосьці. Слухай, мы можем просто вось пачаць, я не ведаю, там з часоў, блядь, Пакмана. Гульні, якія, ну, тыпу, студыі, якія не дапетрылі, што, тыпу, трэба рабіць дамашнія кансольныя праекты, якія можна прайсці, якія не арыентаваны на тое, каб выцягваць чацвертакі з людзей, вось. А там нешта больш сюжэтна арыентаванае ці геймплейна арыентаванае. Яны таксама нахер закрылись. Потым студыі, якія прыебалі тое, што трэба пераходзіць з 2D ў 3D. Вось. Мне здаецца, Ubisoft зараз просто максімальна у сваёй сутнасці не адупляе таго, што ад яго патрабуецца для таго, каб там выратаваць свае гульні. Магчыма, нешта такое з'явіцца, таму што ў іх жа былі там промені святла ў выглядзе апошняга Прынцыперсі? Студыю распрацоўшчыка, якую яны закрылі? Тыпу, так. Але тыпу ўсё яшчэ нельга выключаць варыянт, што яны распрацуюць нешта такое, Бля, дзядзька, праблема ў тым, дакладна не клон Animal Crossing, праблема ў які тым, яны што робяць. хутчэй за ўсё гэтая вся студыя трымаецца толькі на фанатах Far Cry і Асасіна і ўсё. Assassin's Creed. Бо, ну, іншых прычын я не бачу ніякіх. Улічваючы, што кожная гульня гэта плюс-мінус аднолькавы геймплей, ты такі, ну, а чаго-небудзь новага можна? Не? Ну, добра. Ну, тыпу, я не кажу, што вось аднолькавы геймплей гэта дрэнна, але, ну, давайце, ну, тыпу, там, не ведаю, гісторыю цікавую, атмасферу яшчэ да гэтага. Вось як, напрыклад, той же самы апошні сталкер. У яго геймплея няма нічога незвычайнага. Але атмасфера і гісторыя, яны такія прям вау. Нават не сказаць, што гэта нейкі мазгавы шутан, насамрэч, але да, ну, тыпу, яго ж заўжды любілі толькі за атмасферу. Як мне здаецца, мала хто, я памятаю, што яго любілі за квесты і яго любілі за атмасферу. Бля, слухай, якія, бляха, GCK малайцы атрымліваецца, што яны захавалі з першай часткі атмасферу і вось усё гэта. Яны не пачалі ўпарвацца ў тое, што яны пачалі, ведаеш, як іншыя студыі, там, напрыклад, ханціць распрацоўшчыкаў, якія рабілі там шутаны раней. Што яны не паклікалі да сябе якога-небудзь выканаўчага галоўнага прадусера, які рабіў Call of Duty. Як, дарэчы, зараз было з Ubisoft'ом, калі нехта, я не памятаю, нехта з кіраўніцтва Ubisoft'а сказаў аб тым, што, ну, вось у нас Assassin's Creed робяць людзі без вопыту. І ўсе такія, але ж, ну, Не, ну і калі б яны сказалі, што у нас рэмайстер асасінаў робяць людзям без вопыту, праблема ж у тым, што над гэтымі людзьмі нехта стаіць з вопытам, ён жа кіруе гэтым. І хутчэй за ўсё вы атрымаеце Assassin's Creed, як нечакана. Ці Assassin's Creed ператварыўся ў праект, якога могуць рабіць людзі без вопыту стварэння Assassin's Creed. Дастаткова проста ў першую гульню пагуляць. Я зразумеў. Ну, ведаеш, не пагуляць на Ютубе, паглядзець 15 Улічваючы, што там геймплею. градабудаўніцтва дадалі, я такі, нешта новенькае. Вельмі прышпільна, што калі вы паглядзіце, вось любы геймплейны трэйлер 15-20 хвілінны, якія выходзяць перад выпускам гулень Ubisoft, там таго ж Assassin's Creed ці Far Cry, вам за гэтыя 20 хвілін паказваюць усе геймплейныя механікі, які вы будзеце бачыць усю гульню. Вось. Таму мне не вельмі хочацца яе, там, не ведаю, набываць, ці нават у геймпасе яе спампоўваць. Таму, ну што, Ubisoft жадаем, ну, тыпу, смерці. Та не тое, што... Бля, ну яны ж калісьці рабілі добрыя гульні.
Трэці Far Cry цудоўная гульня. Слухай, вось шчыра кажучы, жадаю ім крызіснага кіраўніцтва, адстранення сям'і Геймо і хаця бы спробы выруліць у нармальнае русло геймплейнае і ўсё астатняе, што можа ўратаваць праекты і далей дазволіць нармальныя ратуй. Ну, вось якраз такі Tencent для мяне з'яўляецца, ведаеш, вось па мне Геймо разам з Tencent'ам зараз ажыццяўляюць нейкі рэйдерскі захоп. Просто. Таму што чувакі спецыйна робяць усё, каб акцыі падалі. Вось. І, ну, такое. І тут таксама гэтыя ж чуткі наконт таго, што Tencent хоча там з 10% павялічыць свае акцыі, каб просто мець больш уплыву. Разумееш, яна хоча фінансаваць выкуп доляў іншымі акцыянерамі. Тыпу, каб трэці бок не ўліўся ў гэтую здзелку. Вось. Ну, я не ведаю. Мне здаецца, што тое, што але ты ўяві сабе, гэта просто пахавае іх канцаткова. Усе яны застануцца з грошамі, шмат людзей страціць працу, і ў выніку усе гэтыя праекты праз там 3-5 год пачнуць распрадавацца хуй зразумей каму, і будзе як вось з усімі гульнямі, у якіх немагчыма зараз дачакацца працягу. Ну, тыпу, як там, напрыклад, было ў Remedy з Максом Пейном і Майкрасофтам. Да, як гэта атрымліваецца ў Marvel са Спайдерменам, калі там у Марвела былі вельмі кепскія часы, яны прадалі ліцэнзію Спайдермена Sony. Дарэчы, і тут ці нехта выруліць і створыць нармальны Assassin's Creed зноў, калі выкупіць права, ці тыпу выпусціць некалькі разоў гаўно, а потым гэта пахаваюць, як гэта было з Готікай, напрыклад. Я не ведаю. Слухай, ось Tencent, яны ж калі атрымаюць большы ўплыў на усе дзеянні Ubisoft, яны ж разам з гэтым атрымаюць і еўрапейскі рынок. Яны ж, тыпу, зараз свабодна смогуць выходзіць туды. Ну, таксама ёсць такі варыянт. Ну, кароч, тут усё, ведаеш, як з палітыкай, немагчыма. Ой, я гэтай вашу гульнявую індустрыю не лезу. Гуляй, і ўсё будзе добра, не лезь, там без нас разбяруцца. Карацей, Split Fiction. Што гэта такое? Гэта магчымая новая кааператыўная гульня. Это, дарэчы, што я буду чакаць у 2025 годзе. Сур'ёзна? Адна з. Ну, чувак, я калісьці гуляў, як гэтага чувака завуць, які іх распрацаваў, боже мой, я не памятаю. Кароче, ты пра Фарэса? Гэта студыя Hazelight. Ты пра Фарэса? Што? Да. Ён жа, памятаеш, вось мне і я не праходзіў, я праходзіў часткова іх It Takes Two, але кінуў. Вось, не на ты пэўны момант жыцця прыйшоў. Я праходзіў ягоную гульню, дзе два чувака выбіраюцца з турмы. Да, і Way Out. Вось Way Out гэта клёва, і мне вельмі падабаецца тое, што ён заўжды робіць праекты, тыпу, якія можна, ну, тыпу, якія трэба абавязкова праходзіць з кімсьці. Новая гульня яго, якая, як вы здагадаліся, называецца Split Fiction, яна выходзіць у сакавіку 25-го. Вось, і прэзентацыя запланавана на гэты The Game Awards, які пройдзе 13 снежня. Я хацеў прайсці It Takes Two, вось. Але, тыпу, адзін, з кім я мог гэта зрабіць, гэта быў ты. Мы пагулялі адзін раз і паклалі хер. Карацей, я хацеў прапанаваць яе другому Алексею, які Алексей з вольнадумства. Але ён тоже такі, я не хочу. Ну, не хоча. Зато Baldur's Gate 3 ён хоча ў кааператыве прайсці. А колькі людзей у кааператыве Baldur's Gate можна? Блямба, можна я з вами впішуся? Я нават Baldur's Gate набуду. Просто мне здаецца, гэта адзінае, калі у мяне атрымаецца прайсці Baldur's Gate, таму што інакш я яго закіну. А ты думаеш, мы яго прям пройдем? Ну, можна хаця б пастрыміць. Таксама гэты кабель набуду. Карацей, вось, гульня выйдзе, прэзентацыя будзе у гэтым адным з рэкламных блокаў The Game Awards, які будзе 13 снежня. Вось там і паглядзім, што гэта і што яно з сябе прадстаўляе. Таксама гэта серыял пра Гаррі Поттера ад Warner Bros. Гэта такі раз'ёб.
Да, яны тыпу ўжо вырашылі, што серыял па кнігах Джоан Роулінг будзе ўключаць 7 сезонаў. 10. Кожны з іх адаптуе адну 10. з... Што? Тебе Яны, напісана. Тыпу, ёсць іншая навіна аб тым, што яны планавалі стварыць 7 сезонаў па кожнай з кніг, цяпер ужо 10? але яны вырашылі памножыць колькасць сезонаў, магчыма, да 10, каб больш падрабязней тыпу раскрыць сюжэтныя. Мне чамусьці да гэтага моманта здавалось, што яны там некую іншую гісторыю будуць распавядаць, а цяпер я ў навінах бачу, што яны проста нанова адаптуюць тое, што ўжо было. А ты памятаеш, як 2 гады таму Джоан Роулінг адмянялі? Так, а цяпер гэта грошкамі запахла і тыпу усё забылася. Хаця ці што, я хачу падкрэсліць, да, я вось стаю тупа на баку Джоан Роулінг, таму што тое, за што яе адмяняюць, гэта, я не кажу, што гэта глупства, магчыма, гэта магло кагосьці пакрыўдзіць, але рэакцыя настолькі не памерная таму учынку, які яна нібыта зрабіла. Нават, окей, гэта кагосьці пакрыўдзіла, але тыпу патрабаваць там бана там усіх Гарры Потэраў і гэтак далей, зняцця, скасавання продажу кніг, блакавання яе сацыяльных сетак і гэтак далей, гэта пиздец. Да, просто накінуліся як на Трампа, блядь. Ну яна, што яна сказала, што хлопец, які адрэзаў сабе хуй, не стаў ад гэтага дзяўчынай? Бля, чувак. Бля, да не развівай, калі ласка, гэтая тэма. І што? Ой, ладно, распавяду, мне недавно потрапіўся у тыктоке просто сярод відэа про тое, што сядзіць транс-жанчына на стрыме разам з коткай, і ёй чувак у каментарах пытае тыпу, а якога тыпу гэта кот ці котка, і яна адказвае котка, і ён піша, а як ты гэта зразумела? І яна сядзіць тыпу, ведаеш, тупіць і такая, таму што ў яе ёсць яечнікі. Гучыць правдепадобна. Ну так, вось. Ну все, бля, нам пізда, блядь. А табе не звукаць, педафіл. Яшчэ адна нагода быць падпісаны на нашы твіттеры, каб не трэба падпісвацца на нашы педафіліі. Ну, да, так там вось. Вельмі соромно. Вось. Здымкі пачнуцца летам 2025 года ў Великабрытаніі. Калі ласачка, зараз ставце падкаст на паузу і паглядзіце, каго абралі у выглядзе актора на месца Северуса Снейпа. Вось вам. Ён цёмна-скуры, ну, і што? Да, а Пітер Дінклейдж, гэта ці што, які граў... як яго клікалі у гульне прыстолаў, і гэта Брос, блядь. Так, гэта Брос быў? Бляха-муха, я поверыў. Ну, тыпу, не, просто Пітер Дінклейдж, ці што была, тыпу, значыць, фейкавая навіна про тое, што ён нібыта спрабуецца на каст чувака. Хагрид, вось. Бля, не хапае на нас Евгена, мы тут забываем імёны гэтых персонажаў Гарры Поттера. Вось, і я падумаў, што гэта, глядзі, яно ж магчыма, таму што ён у «Мсціўцах» граў гіганта аграменнага. А, ну так. Так, які Тору дапамагаў выкоўваць гэтую сякеру. На ролю на дадзены момант Хагріда Брэд Голдсцін, гэта актёр з гэтага Стадаласу. О, ну слухай, гэта насамрэч не кепска. Так, на ролю Северуса Снейпа папа... Можаш глядзець серыял, хоць не дзюці. Добре. Бля. Так вось, папа... Следу. Адкуль вы яго можаце ведаць? Вы можаце яго ведаць з «Чорнага люстэрка». Але братанец таксама. Ну тое, што ну, бля, ну слухай... Слухай, а як ты думаеш пра тое, што Роулінг дапускае ў каст толькі брытанцаў, гэта не палішыць, я не ведаю, там, нацызмам, фашызмам? Яе ж праз гэта могуць пачаць адмяняць. Думаеш? Магчыма. Ну, чаму не? Магчыма. Але, ну, слухай, вельмі шмат бугурту было аб тым, што, тыпу, наказ цемнашскурага, як так, як гэта ж не канон, а
Мне здаецца бугурт больш за ўсё будзе тады калі будуць выбіраць галоўныя ролі. Так уже ж ёсць, Гара, уже Герміёна ёсць. і Ну тыпу ёсць я нешта а хто так хто не нема паколькі мы пішемся у гэтых у палявых умовах і у мяне няма віды і пішуся праз тэлефон калі ласка закінь мне відарысу ў Telegram я пагляджу няма пра гэтых няма але ж ну слухай да каго б не абралі усе будуць незадавольны таму што гэта не як яго чувак я не буду незадаволены мне похеры нават глядзець не буду гэта для мяне вось літаральна тое ж самае што ўладар пярсцёнкаў ад Амазона нахера яно мне трэба я паспрабаваў паглядзець першую серыю ўладара пярсцёнкаў вырубіў праз 15 хвілін і не аб чым не шкадую айці барада калісьці распавядаў што тыпу уладар пярсцёнкаў ад Амазона вельмі харошы ў тым плане што калі ты паглядзеў ужо першы сезон другі не здаецца табе такім кепскім Магчыма той же шлях нас чакае ну так слухай яны ж будуць ўсё равно незадаволены калі там не ведаю Гаррі Поттер не будзе граць дзіцё падобнае на Рэдкліфа а Герміёну нехта на Эмма-Стоун ой Уотсон Эмма-Стоун ну ці Эмма-Стоун можна і Эмма-Стоун таксама да было прышпільна калі б яны ўзялі каго-небудзь з арыгінальнага каста просто на ролю калі гэты як яго супермен на ролю ведьмара пайшоў Генры Кавіл не ты што там такое ныццё было наконт таго што Генры Кавіл ён вельмі распампаваны такі чувак тыпу пітаецца толькі курынымі грудкамі і так далей што не падобны да Геральта згубіў а тое што Геральт з гулень ніхуя не похож на Геральта з кніг нікога ніколі ніяк не кранала то што Геральт з кніг не падобны ввогуле на чалавека ты ж ведаеш ну ты ведаеш што яго вельмі часта блыталі просто з пачварай да тыпу з якімсьці накшталту топ вось такі вось ваш напампаваны Геральт да і ці што ён яшчэ і ніхера і невысокі карацей ну ведаеш вось гэтыя ўсе маленькія хлопчыкі якія там 1,80 м 85 вось якім сука распампуюць ростам за твои скіні джинсы карацей серыял я не ведаю я не чакаю мне я табе скажу больш мне похеры на арыгінальны серыял бо мне ён ввогуле не цікавы ну да слухай дакладна можна сказаць што Гаррі Поттер гэта серыял 7 частак фільму ніхера себе ну да і слухай я не магу сказаць што мне похеру на Гаррі Поттера гэта там пэўная частка майго сталення гэта ну тыпу я з задавальненнем там раз на 3 гады там з дзяўчыны магу пераглядзець кожны раз разрознай пераглядзець усе часткі Гаррі Поттера я гэтага не разумею але Ворнерам слухай велізарны рэспект за тое што яны плюнулі на ўсё гэта і яны такія Джон Роулінг працуе з намі ну так ну слухай Ворнер же здымалі арыгінальны Гаррі Поттер ну можа там застаецца гэтых 5% на тое каб ён усё ж таки магчыма улічваючы што зараз ведаеш такая як мне падаецца ідзе тэндэнцыя на адкат усяго назад я б назваў гэта так а мне здаецца просто тое міленіальскае пакаленне якое пасталела зараз яны разумеюць трэба грошы а не уся гэта талерантнасць і тыпу міленіалаў так-то таксама шмат і можна і тыпу на іх ностальгіі згуляць яны ж гэта сваім дзецям не я не цалкам я не толькі пра серыял я выключна пра ўсю індустрыю бо звычайна ж гэтыя ведаеш адкаты стрэлачак адчуваюць адразу там у всякіх гэтых Голлівудах той же самы паглядзі выйшаў Канкорд дзе Канкорд Канкорду няма да так і выйшаў літаральна на днях Marvel Rivals
Да, які там якісь Так, неверагодныя 400 паказвае там гэта. плюс 1000 гульцоў адначасовых у Steam толькі. Ну гэта ж раз'ёб. Ну, слухай, я вось зараз уже... Дарэчы, ты ведаў, што стары дырэктар Blizzard, ён у Твиттары высраваўся аб тым, што Marvel Rivals, ён цалкам капіруе Overwatch, бо нават, паглядзіце, у іх ёсць чорная ўдава, а ў нас ёсць ракавая ўдава. І ты такі, ты еблан? За 50 год да вашай, блядь, Overwatch з'явілася? Да. Я да гэтых усіх высокіх онлайнаў пасля вось апошняга года стаўлюся вельмі стрымана, таму што там высокія онлайны былі, вось ты зарадзі гэтай гульні набываў сабе плойку. Вось Helldivers, колькі ты ў яе прагуляў? Ну, дзядзька, гэта ж не азначае, што гульня дрэнная. Я не кажу, што яна дрэнная, я кажу, што як толькі хайп сыходзіць, у гульні застаецца пэўная частка. Не, пачакай, я табе зараз. Можа і ніхера не застацца, калі дэбільна нешта зрабілі, як раз такі з Helldivers. Памятаеш, была гульня, якая вось у пачатку года выходзіла, якая капіравала Покемонов. Ой, блядь, да пра яе толькі юрысты Nintendo памятаюць. Ну вось, я пра гэта і кажу. Таму тое, што там у Marvel Rivals зараз шмат гульцоў, клёва, што ў іх нешта атрымалася, але ўсё яшчэ стрымана. Ну, слухай, няма ніякага... А чаму? А ці ёсць увогуле Helldivers у Steam? Мне падаецца, павінен быць. Быў жа. Ну, яго нешта я ўвогуле на SteamDB... Ага, 29 тысяч гульцоў. Ведаеш, колькі ў Counter-Strike на дадзены момант гульцоў? 913 тысяч. Ну да, а ведаеш, колькі ў пас што 576. Ну, у другой, да, там же на сёння рэліз. Так, здаецца. Ну, гэта не рэліз, гэта сёння адкрыты бета-тэст ці нешта такое, які будзе доўжыцца да 25-го году, а потым сёння ці што 8 снежня, а падкаст вы хутчэй за ўсё учуеце дзесьці ў 2025 годзе. Ну вось, Delta Force таксама новая. Дарэчы, недавно Steam пабіў рэкорд свой по онлайну, 39 мільёнаў чалавек. І гэта ўсе звязваюць з PoE другой, з Marvel Rivals, і яшчэ адна гульня выйшла нейкая Delta Force. Бляха, якія конскія сервакі ў Steam, каб вытрымліваць такі онлайн. Тыпу просто забяспечваюць. Дядя ГБН грошыкаў не жалее. Ну так. Ну, слухай, Steam поспехаў насамрэч. Даволі праект, які цалкам змяніў усю індустрыю, які заўжды глядзіць наперад. Які камісію сваю гне. Асабліва ў плане заробку грошай. Тыпу, спадзяюся, у іх усё будзе добра. Dragon Age The Wild Guard прызнана гульнёй года. Вось. Паверсі, калі што. Да. Не пужайцеся. Я б не здзівіўся, калі б на гоце яна перамагла. Але яе там нават няма. Так, і цікава ўвогуле, як яны там тыпу гэтае што яны далі гульню свайму якому-небудзь небінарнаму журналісту, які паглядзеў, які дагэтуль ніколі не бачыў гэты экран стварэння персанажа ў том жа кіберпанку. Вось, ён там убачыў, што персанажу можна зрабіць пісюн ці не пісюн, і можна выбраць ён, яно ці яны. Ой, ну ён, яна, ці не бінарная. Так. І пасля гэтага ён такі, ну, блядь, гульня году. Я ўпэўнены, што так ўсё і адбывалася. Бо адна з, ну, тыпу, прычын, яны такі, у гэтым свеце вы можете быць тым, кім захочаце. Вы можете на этапе стварэння персанажу зрабіць таго персанажа, якім вы самі сябе адчуваеце. Ты такі, вау, вітаначкі кіберпанк. Ну, слухай, вітаначкі звычайнае жыццё, тут таксама ці што можна пайсці працаваць. Вось, а яшчэ, дарэчы, нават калі не хочаш. На завод ты ідзеш не па жаданню. Завод гэта лёс. Так вось. Яшчэ
прыйшлі людзі з BioWare і сказалі, што наступная частка Dragon Age, калі яна будзе ніяк не связана з The Wild Guard. Пум-пум. Ну, Так, мы заставім жирнющий, блядь, клифхенгер у канцы, але пум-пум. Слухай, наконт клифхенгера я пра яго вось літаральна даведаўся толькі што. Я нават не ведаю, што там у сюжэце адбываецца. Я гляджу просто на дызайн гульні і такі, не. Просто не маё, дзякую. Карацей, блядь, не ведаю, серыю Dragon Age пахаранілі. Колькі, ось, давай, SteamDB, колькі ў яе онлайн? І, дарэчы, недавно распрацоўшчык з чэшскай студіі, якая распрацоўвае Kingdom Come Deliverance, да. Black Hole Studio. Что? Нет, или Warhorse. Да, Black Hole это была студия, якая распрацоўвала гэтых першую Ну так вось. Ён параўняў яе онлайн з онлайнам першай. Так. І ведаеш, у каго больш онлайна? І колькі? Так. Зразумела, што у першай частцы, дзядзька. Таму што, чувак, у Kingdom Come гэта вось як гуляць, ну, тыпу, так. ты ж гуляў у яе, бля. Тыпу, у яе можна зайсці і просто пайсці шукаць сабе нейкіх прыгод на дупу. І як бы ты іх заўжды так, знойдзеш. У гэтым жа, ну, тыпу, і суть РПГ. Ну, там не адкрыты свет, добра, там не даебацца. Ну, во. Ну, Dragon Age. Там адкрыты коридор. Текущий онлайн 14 тысяч. Слухай, я думаў 2. Распрацоўшчык і тэсціроўшчык сидзяць. У Kingdom Come 12 тысяч. Ну, бачыш, перамаглі. Ну, бля, я упэўнены, што Kingdom Come 2 выйдзе і ўсіх выебе. Бля, у Kingdom Come заставляць пікавыя онлайн максімальны на 10 тысяч чалавек. Я упэўнены, што калі ён выйдзе, яны выебуць. Я не ўпэўнены, што яны выебуць па онлайну ці нешта накшталт таго, але я на 100% упэўнены, што вось будзе як з першым Kingdom Come. Ён выйдзе, ён будзе забагованы, яны за 1,5 гады яго падцягнуць, вось, выправіць інтэрфейс і гэтак далей, і гэтак далей. І гэта гульня просто на 5 бліжэйшых год ты можаш у яе гуляць, так, і быць задаволеным максімальна. Індзіяна Джонс. Карацей, пакуль усе гульню хваляць. Кажуць, вельмі добрая гульня. Пакуль хутка пабачым, гэта хутка ўжо будзе заўтра. Плюс яна ёсць у геймпасе. Наўрад ці я буду пампаваць. Ну і плюс наверх, магчыма, камусьці не хапае Uncharted. Вось слухай, я ніколі не разумеў тыпу прышпілу Інданы Джонса. Я ніколі не разумеў прышпілу. Не, я пра фільм. Я магу з табой згадзіцца. Ну, я не ведаю. Для мяне ёсць такая даволі цёплае стаўленне да фільмаў з Індыяным Джонсам, таму што мы іх глядзелі з мамай. Вось, ну, тыпу, калі там When I was a young boy. Ну, ты што не слухаў My Chemical Romance? Дзядзька, ты думаеш, я памятаю ангельскія тэксты, я расійскія не ўсе памятаю. Гэта мем вялікі. Не, My Chemical Romance я ўвогуле ніколі не слухаў, бо ён мне не падабаецца. Ну, ладно. Што выёбваешся тады? На тым гэта. Усе, хто піша водгукі зараз, а тыпу яны жадалі гульню прэсе, пішуць пра, ну, тыпу, нармальны сюжэт, што там ёсць нейкія элементы даследавання, вось, крыху крытыкуюць аптымізацыю, крыху крытыкуюць графіку, праз тое, што там недзе не дацягвае да 60 фэпасаў. Лічу, дарэчы, гэта гаўнаедствам. Таму што для ўспрымання чалавечым вокам трэба 24. Не зможаш ты гуляць у гульню комфортна пры 24 фэпасах. Чувак, гэта тое ж самае, як і з ежай. Калі ежа вышэй за тэмпературу твайго цела, яна будзе здавацца цябе як мінімум цёплай і смачнай. Не. Дзядзька, калі ў цябе 24 фэпаса, ты гэта бачыш. Я не цэлую пізду сабачу. Да сіх. Во, бля, ведаў, што ты так скажаш. Сука, Baldur's Gate 3 98 тысяч онлайна. Ну да. Короче, калі надумаеце ў балду паганяць, то я з вами. Ну так вось, мне падаецца, там усе балы накідаюць просто за твар Харріса Форда. Магчыма, там Харріс Форд, добра, ён прышпільна. Даволі з боллю глядзіш на тое, як ён пастарэў. Вось, я не ведаю, як у цябе.
Ну тыпу не праз тое што ён там неяк не так выглядае, а праз тое што тыпу гады ідуць і герой дзяцінства Харрысон Форд з'яўляецца даволі культавай фігурай, які на секундачку зняўся і у гэтым у Блэйдранеры, ён зняўся і ў зорных войнах, і ў Індыане Джонсе. Самыя культавыя фільмы, мне здаецца, там пакалення 80-х, 90-х. Чакай, а хіба ён не павінны здымацца у новым Капітане Амерыкі? Бля, яны так... так, ён ёсць у новым Капітане Амерыкі. Але, бля, так праебацца з Капітанам Амерыкай, ёпкарна. Дзед просто гэта выходзіць, ведаеш, фэйма пастрыч. Тыпу, ён з'яўляецца там... Ён жа у Блэйдранера з'яўляўся, тыпу, на 50-х хвілінах. У другім? Вось. Так. Да. Ой, ён чырвоным Халкам будзе. Дарэчы, з задавальненнем не так даўно пераглядзеў Блэйдранера першага, я думаю, што хутка перагляджу другога. Ты не разумееш, ну ладно, окей, магчыма такое. Я просто таксама яго не распрабаваў. Я намагаўся ну, слухай, не, я ўжо казаў аб тым, што трэба будзе пераглядзець пасля таго, як я паглядзеў выдму. Вось, і мне спадабалася, таму што калі я першы раз глядзеў, мне яна не спадабалася, а другі раз такі, бля, Вільнёў робіць рэчы. Вось, і... Да, Блэйдранер амаль такі же самы. Бо, напрыклад, тое же самае прыбыцце, калі я не памыляюся, ад Вільнёва, мне вельмі спадабалася. Вось. Бля, Капітан Амерыка, гэта... Бля, у іх быў персанаж, які гатовы быў быць Капітанам Амерыкай, але яны выбралі цемнаскурага сокола. Чаму б не Бакі? Да не ў тым сэнсе, ну ты глядзі, вось ёсць Капітан Амерыка, а ёсць Бакі. Літаральна яго сябр, літаральна з таго ж часу чувак. Ну, не, яны зрабілі новым Капітана Амерыка чувака, у якога ёсць крылы. І то дзякуючы тэхналогіям Старка, калі не памыляюся. Добра, карацей, больш рэкламы, богу рэкламы у нас тут. Навіна такая сумная, дарэчы, вельмі для мяне, бо я вельмі чакаў гэты праект. Я спадзяваўся, што гэтага не адбудзецца, але Secret Level гэта тая анталогія, якую я ўвесь час казаў, што ой, гэта так цудоўна, і яна атрымала на дадзены момант змешаныя водгукі. Чаму? Таму што хутчэй за ўсё гэта выглядае проста як рэклама новых праектаў без назвы студыі ў канцы. Вось неяк так. Нагадай, калі ласка, бля, кожны раз я табе кажу пра Secret Level, і кожны раз ты ў мяне такі нагадай, што, а потым я табе кажу, а ты такі да. Ну давай. Гэта анталогія з 15 анімацыйных эпізодаў, які прысвечаны кожнай сваёй гульні. Гэта тыпу анталогія з 15 эпізодаў, кожны з якіх прысвечаны сваёй гульні. Тыпу там Pac-Man, Armored Core. Я гэта зразумеў, тыпу... Бляці, Амазон. Гэта тыпу Амазон, окей. Гэта той, які ты казаў ад распрацоўшчыкаў любого смерды роботы. Во, дзякуй. Вось так трэба было пачынаць. Ну вось. Карацей... Што яны хацелі, калі замаўлялі эпізоды анімацыйным студыям, якія... Мне нешта падаецца, што яны проста, тыпу, іх ляжала там заначка з гэтымі з анімацыямі. Ну, тыпу, на рэкламныя ролікі. Яны такі, ну, давайце іх там вось зробім анталогію. Але кажуць тое, што ёсць нармальныя. Тыпу, некаторыя эпізоды ўсё ж такі атрымалі станоўчыя ацэнкі. Але большасць крытыкуюць за рэкламны характар і адсутнасць новых ідэй. Яшчэ я чуў такую думку, што кажуць, тыпу, у кожнага эпізода адна і тая ж фабула сюжэту. Тыпу, адна і тая ж завязка, адна і тая ж развязка. Тыпу, некалькі... Літаральна любая серыя Доктора Хауса. Ну, добра, не. Хацеў сказаць клініка, але чуць язык сабе не адрэзаў. Вось. Ну, Доктор Хаус я б не сказаў, што там таксама, там, слухай, там же, як і ў клініке, ёсць дрэнныя моманты, ёсць благія, неблагія. Да, некаторыя серыі сканчваюцца інакш. Як і ў клініцы. Але яны строяцца заўжды па аднаму... Да, але, глядзі, клініка — гэта сетком. А Доктор Хаус? Ну, не, стой, клініка — гэта... Нет, канешне. Клініка — гэта тыпу камедыйны серыял, дзе ёсць тыпу свае вось гэта типічныя персонажы і гэтак далей.
у доктары Хаусе просто у іх заўжды адна, ну тыпу уся серыі строіцца аднолькава ў тым плане, што з'яўляецца хворы пацыент і яны не разумеюць, чым ён хварэе. Пасля гэтага хтосьці з каму Хаус паручае збіраць анамнез, ці залазіць у кватэру, ці беседуе з кім-небудзь з ягоных знаёмых, кароч, даведваецца нешта. Яны яму ставяць няправільны дыягназ, амаль яго забіваюць гэтым, ці яму становіцца яшчэ, адбываецца яшчэ больш кепска. І пасля гэтага яны ставяць нармальны дыягназ, у выніку якога яны ўратоўваюць пацыента ці не ўратоўваюць. І паміж гэтым усім яны паказваюць тыпу сквозны сюжэт, які ідзе з серыі ў серыю, які там увогуле пачынаецца, з 2-го ці 3-го сезону. Я так і не здолеў даглядзець доктара Хауса, таму што, ну, тыпу, я разумею, што адна і тая структура літаральна. Згодзін з спадаром Вожыкам. Я зразумеў. Ну, тыпу, не, ну добра, там просто сюжэтныя хады пачалі з 4-го ці з 5-го сезону тэорыі вялікага выбуху. Ну, увогуле, да. Ну, тыпу, я разумею культавасць, але я не разумею, як у яго вкаціцца, калі ён ужо выйшаў, і табе трэба яго глядзець, тыпу, ведаеш, за пар. Табе не трэба рабіць перарывы і чакаць новага сезона, напрыклад. То так. Таму, дарэчы, ты же самы Californication і ці Lost глядзіцца даволі складана, таму што ў Лосце саспенс на саспенсам паганяе. Вось, і да, і тыпу, ты просто, я памятаю, мы яго пераглядалі ў каронавірус, і мне было, я уже, ну, на канец першага сезона я настолькі стаміўся ад гэтага ўсяго, што там далей ужо, тыпу, у мяне такое, вось, дарэчы, з Аркейнам было. Мне яшчэ Дзміцер раіў, дарэчы, ідзіце, спампуйце Сталкера на беларускай мове. Вось, мне Дзміцер раіў тое, што, тыпу, калі будзеш глядзець Аркейн, не трэба глядзець усе серыі запар, бо там вельмі шмат чаго адбываецца. Вось, а у Аркейне у іх як? Ці адбываецца нічога, ці адразу па ўсім баках пиздец. Вось. Як у Наруто. Слухай, Наруто гомно. Дык вось. Я згаджуся, але згаджуся з тым, што... І карацей, калі чытаць з 9 серый я ўчора паглядзеў 8 і сёння паглядзеў апошні. Ну, тыпу, усё як Дзміцер завішчаў. Не ўсё запар. У іх атрымалася з цябе скупу так, не адзін раз скажу. Ну, тут я не ведаю, я паглядзеў тады у Аркейна, мне здаецца, 3 серыі першых. Яны ж тады другі сезон таксама, то яны трохсерыйнымі сюжэт у іх быў. Таму што у першага сезона было першыя 3 серыі. Гэта адна арка, другія 3 серыі гэта там, другая. Тыпу, там усё цэла, там адразу падзеі, тыпу, у адной серыі некалькі падзей, тыпу, з розных бакоў паказваюць. Ну, тыпу, розных персонажаў. Ну, але вельмі раю, калі не глядзелі, ідзіце і паглядзіце. Я бачу, занёс у шоу-ноты трэйлер Borderlands 4. Вось, я памятаю, што ты заўжды даволі цёпла адзываўся ад Borderlands. Ты чакаеш новы Borderlands? Мне, ведаеш што, неяк связана з Borderlands толькі тое, што я даволі нармальна стаўлюся да... была гульня ад Telltale по Borderlands. Tales of the Borderlands она называлася. Вось, яна мне больш-менш спадабалася. Другая гуна. Ну, то я, вось, дарэчы, пра існаванне другой нават не ведаю. Ну, што ты чакаеш ад 4-го? Шмат зброі, шмат піў-піў, і ўсё. Больш, а што... І сюжэціц. Слухай, каб железяка нешта бегала, там побач нешта крычала смешнае, і ворагі смешнікі былі, і ўсё. Слухай, ну гучыць як добры праект. Для мяне Borderlands, я добра разумею, што гэта, тыпу, нешта накшталт Дыябло. Гэта лутер-шутер, гэта, ну, тыпу, другі пасля гэтага Лондон Халгейта. Ты атрымліваеш спінна-мозгавы аргазм ад таго, што я атрымліваю спінна-мозгавы аргазм, калі знаходжу новую пушку, якая можа эфектыўней убіваць усіх. Ну, так тады маё палажэнне. Я вось, дарэчы, думаю яшчэ набыць сабе пое і пагуляць, паспрабаваць пое. Але, ну гэта столькі часу. Я таксама вельмі хачу, чувак, слухай, яшчэ пішуць, што можна яго набыць проста ў Стиме і далі працягнуць гуляць на Xbox. Навошта? Набуць на Xbox? Это у два разы танней. А не, там адзін і той же кошт.
Да. Ну глядзі, злотыя Бля, да ну, еўра. гэта. Польскіх злотых Зараз, пачакай, 111, я 26 запушчу. еўра. Я зараз запушчу. Але мне падаецца, не. Нельга. У нас было нейкае абмеркаванне ў суполкі нашай элітарнай. Прыходзьце да нас на Patreon і слухайце частку. Вельмі нашай суполкай ганаруся. Я не ведаю, адкуль А, там не, з'явілася слухай, вот плюс-мінус частка тое ж самае, ну. эфектыўнасці. У тебе Pass of Exile каштуе 27 еўра у Steam, а у гэтым 26 на Xbox. А Pass of Exile не ўваходзіць Pass? у гэты. Не, але дзядзька, Да, яна Game будзе Pass. бясплатнай. Ну, тыпу, я б хацеў паспрабаваць яе зараз зразумець, што гэта. Таму што я калісьці спрабаваў укаціцца ў самы першы Pass of Exile, і я ў яго прагуляў дзесьці тыдні 4, мне здаецца, нармальна прагуляў, ну, ў плане, што на той момант тая сюжэтка, якая была, там самы першы акт гэтай сюжэткі, я прайшоў. Прайшло, мне здаецца, гады 3 пасля таго, і я паспрабаваў пагуляць у Pass of Exile, я зайшоў, і я ўжо ніхера там не зразумеў. Там, тыпу, ўсё змянілася 10 разоў, там накідалі гэтых сюжэтаў, там з'явіліся сюжэтныя данжаны нейкія. Вось, мне было ўжо впадло з гэтым разбірацца. Это, дарэчы, вельмі падобна на тое, што адбываецца з EVE Online. Я не ведаю, тыпу, ці існуюць зараз новыя гульцы, якія прыходзяць гуляць у EVE Online. Хутчэй за ўсё, гэта на старыя старых гульцах гульцы. трымаецца. Таму што як толькі нейкі новы замес... на старых гульцах трымаецца? Ну, слухай, ну, я Еву запускаю прыблізна раз на 3 месяцы. Просто зайсці, паглядзець, вось, я не ведаю, напісаць у нашу суполку нешта, вось, таму што трэба з'яўляцца час ад часу, каб тебе не кікнулі скарпы. Мне прышпільна ў тым плане, што я падпісаны на тэлеграм-канал, вось, у якім чувакі анонсяць рэйды. І мне час ад часу просто прышпільна кудысьці слетаць. Але ж ты ніяк не прагрэсіруеш, які сэнс цябе трымаць? Не, ўжо вельмі даўно. Вось, і... Кароч, мне нават у Еве вельмі складана ўжо разабрацца, што там адбываецца, не то, што па сюжэтах, не ў новых фітах не зразумела, што адбываецца. Я чаму пытаю, таму што, напрыклад, калі я ж выдаліў Throne and Liberty, але як я іх выдаліў? Я выдаліў цалкам усіх персанажаў, вось, і ўсё, і выдаліў гульню. Бо калі ты не актыўны, тыпу, там больш 2 тыдняў, то тебе кікаюць. А такі адразу, каб месца не занимать, хоп-хоп, і ўсё. А тебе прям трымаюць спол. Ну, слухай, нет, я, каб ты разумеў, я у карпе, у якую я вступіў дзесьці ў 2015-16 годзе. Вось, і мы неяк так просто разнаёміліся там, што я, тыпу, даволі добра ведаю, ну, тыпу, я на гэтых людзей падпісаны ў інстаграме, напрыклад. І у свой пэўны час я памятаю, што мы спачатку віселі у гэтым, кожны дзень стваралі TeamSpeak, комнату ў TeamSpeak, мы туды заходзілі. Потым у нас была канфа ў скайпе, просто суполка створаная, дзе ты просто далучалася да званка, і мы там разам гулялі. А зараз яны трымаюць нешта накшталт там маленечкага гэтага. Раён. Што? Раёна. Гэтага сервера на Дискордзе. Вось, только я Дискордом не карыстаюся просто. А мне прыйшлося ўсталяваць. Бо аднаму Pass of Exile. Ну ўсё, трэба ісці Pass of Exile на ПВС. Ну, слухай, за паўнавартасную гульню 26 еўра. На дадзены момант гэта сок. Але, блядь, ці ёсць толькі часу? Ну, бандл каштуе 31,99. 27,75. Ну, тут у бандле, калі набываць, ты, тыпу, саппортер-пак, тебе дают і першую, і другую адразу. А навошта тебе першая, якая бясплатная? Не, я просто, тыпу, кажу, што існуе такі бандл. Гэты прадукт несовместим з macOS. Дзякуй. Смачна есці. Дзякуй. Тут выйшло даследаванне про тое, што 30-40 хвілін у Stardew Valley зніжаюць чалавеку пульс, калі ён стучыць вельмі моцна, то бок, тыпу, нармалізуе. Крыху палепшаецца настрой, і ўзровень стрэсу зніжаецца. Па
Я гуляў у Stardew Valley у 2017 ці 18, я дакладна не памятаю годзе, і я ў яго прагуляў некалькі месяцаў. І я магу падпісацца пад кожным сраным словам. А ты ведаеш, як яны гэта, ну, тыпу, рабілі? Яны ж не толькі на Stardew Valley гэта ўсё, тыпу, глядзелі. Яны глядзелі яшчэ на Animal Crossing, і, ну, гэта тое, што я памятаю. І яшчэ была гульня Short Hike, калі я не памыляюсь. Таксама нейкі такі агароднік. Вось, яны ацэньвалі больш, там, тыпу, за 20 гульняў па ўзроўню камфорта, разумееш? І збольшага гэта былі проста водгукі карыстальнікаў і, ну, типа, крытыкаў на розных пляцоўках. Вось. Яны ўзялі... Шкада, я думаў, яны падлучалі людзей, там, ведаеш, ну, так як я разумею, яны пасля, тыпу, гэтага бралі гульню і давалі ўжо на, ну, тыпу, людзям паспрабаваць і падлучалі да іх гэта ўсё. Тады мне здаецца, што ўзровень картызолу неблага падвышае, блядь, магчыма. Мне падаецца, Dark Souls больш тэстастерон падвышае. Stardew Valley заўжды бывае на скидках. А зараз Stardew Valley яшчэ бывае на беларускай мове? Так. І вельмі лёгка усталёўваецца, мне здаецца, на гомзік на калькулятор усталяваў. На любую вашу херню, да. Тыпу, ён везде выйшаў. А вось, дарэчы, ведаеш, што зараз у Switch Store ён без знічкі, але без знічкі каштуе 13,99 так, шмат для гульні на дадзены момант. Так. Як шкада, канешне, што падтрымку беларускай мовы нельзя дадаць на кансолі. Але, можа, завязуць падтрымку мода ў гульню потым. Калі. І такое адбываецца, калісьці яе завезлі на гэтым, божух, на як называецца, у Тэрарію. На кансолі. Ой, дарэчы, што Тэрарія таксама на дадзены момант і падтрымка моду існуе ў Baldur's Gate на кансолях. Так, чамусьці выдавецтва Трусянку з дасіх не зрабіла пераклад. Трэба праехаць у Лондон і кінуць камусьці камень. У гэты туманны Альбіён. Што, у нас з табой застаецца апошняя навіна? Ён яшчэ жывы. Да, тыпу, я не ведаю, трэба яшчэ пра гэта. Кароч, ладно. Star Citizen стаў афіцыйна самай дарагой гульнёй у гісторыі. Ён каштуе 750 мільёнаў даляраў. Чамусьці гэтат кавалак лайна нехта лічыць увогуле гульнёй, а не фінансавай піраміды, мне не зразумела. Там жа ёсць на дадзены момант геймплей. Людзі гуляюць у яе. Нічога не могуць рабіць, але там... Гэты геймплей зараз з намі ў адным пакоі. Ну, я табе сур'ёзна кажу, людзі там караблі набываюць, гуляюць па ім. За грошы набываюць караблі. Гэта, мне здаецца, для іх, ведаеш, Star Citizen гэта як настолка, толькі яны, ведаеш, у сваім розуме гуляюць. Тыпу, дзесьці там у мяне ёсць карабель, дзесьці там у мяне ёсць кампутарная гульня, у якой, ведаеш, можна знайсці мой горад, знайсці мой пад'езд, падняцца на мой паверх, зайсці ў мою кватэру, і там я за кампом буду сядзець. Ну так, чаму не? Бля, слухай, Мілонов. Хто МММ рабіў? МММ. Хто рабіў? МММ? Мавроді. Я забыў. Просто там зараз на такіх сверххуткасцях круціцца. Не тое чалавек, гэта трэба было тады распрацоўваць, пачынаць. Тетрис з блэкджэкам і... Не, там бы, ведаеш, быў бы гэты... Бля, ёсць мод на RimWorld по... Добра. Карацей, ён бы тады гэты... Там, дзе па космосе летаеш і стреляеш, як ён называецца? У яе ж назва яшчэ была ў гэтай гульні. Ты зразумеў, аб чым я? Від зверху... Не. Выгляд. І у тебе ёсць карабль, ты просто з боку ў бок рухаешься і там іншапланетнікаў забіваеш. Вось гэта вось ўсё. Так, старая гульня, ты маеш на увазе. Так. Space Invaders, і ён такі, бля, а у нас яшчэ можна будзе хадзіць па гэтаму караблю. І все такі, бля, вось мае грошы ў банке. Да. Усё чацвертакамі. Лічы сам.
божухна, калі сярод нашых слухачоў ёсць нехта, хто заносіў грошы на Star Citizen ці хоча занесці, не трэба, калі ласка. Можа хтосьці Вы, верыць. калі хаціце занесці грошы на Star Citizen, вы іх лепей ведаеце, падажгіце запальнічкай, вось, і пагрэйцеся. Ад іх будзе больш. Ці занесіце першаму гікаўскаму на Patreon. Так, ці там майму роднаму гуку, ці вожуку, ці... Кароч, шмат каму можна занесці. Першаму гікаўскаму можна. Можна занесці гэтай Сандры на закелехам. Да. Стары. Давай не будем. Ну что, на гэты выпуск мы уже змарнавалі 500 евро. Да. Якія вы нам выделілі дзярждэпам. З гранта. Да. Якія мы заработали з асабістага хайпа на беларускай мове, блядь. Да. Дзякуй вялікі, спасылачкі ўнізе, там спасылачка на Patreon, можна занесці грошакаў, вступіць у элітарную суполачку, атрымліваць адтуль, да, вельмі шмат лулзаў, паглядзець Немону, вось, паслухаць падкаст праграмісткі Кут, кароч, да, вы ведаеце, што зрабіць. Усім да відзення, паважаныя.